Справаздача старшыні Віцебскага абласнога савета дэпутатаў аб сваёй рабоце, дзейнасці прэзідыума і стане спраў у рэгіёне. Дэпутаты падводзяць вынікі дзейнасці. Сваё прафесійнае свята азначылі ратаўнікі. У Віцебску ў святочны дзень правялі да прысягі паўсотні новых супрацоўнікаў. Куды зніклі дворнікі з прыдамавых тэрыторый, калі ў дварах шматпавярховак стане чыста, так, як у цэнтры, разбіраліся нашы карэспандэнты. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Сваё прафесійнае свята адзначылі ратаўнікі. У Віцебску ў гэты святочны дзень правялі да прысягі паўсотні новых супрацоўнікаў. Урачыстасці прайшлі ў музей імя Героя Савецкага Саюза Міная Шмайрова. Новабранцы, у ліку якіх 2 дзяўчыны, будуць служыць у пажарных аварыйна-ратавальных падраздзяленнях па ўсёй Віцебскай вобласці. Яны прайшлі першапачатковую падрыхтоўку і стажыроўку, паспелі адчуць складанасці прафесіі і сёння прынеслі клятву абараняць жыцці і здароўе людзей, а таксама тэрыторыю Беларусі пры надзвычайных сітуацыях. Основной опыт работы и основные, наверное, навыки они получат в процессе службы, в процессе выполнения боевой работы по спасению людей, материальных ценностей при любых чрезвычайных ситуациях. Потому что сталкиваться нам приходится с различными ситуациями, и каждая ситуация – это учеба. Это учеба, которая в конце концов приносит плоды, и люди становятся профессионалами своего дела. Надеемся, что эти работники станут тоже профессиональными спасателями у нас в подразделениях. Не опускать руки – это самое главное, не поддаваться панике, ни в какой ситуации. Потому что если сотрудник поддастся панике, то и граждане. Чтобы граждане видели в сотруднике уверенность, что он сможет выполнить задачу поставленную, спасти жизнь, здоровье. А ў абласным управленні МНС адбылася цырымонія ўзнагароджвання лепшых супрацоўнікаў. У прафесійнае свята яны атрымалі чарговыя званні і граматы ад Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, абласнога управлення і мясцовых органаў улады. Нам надо как-то быстро среагировать, да, на какое-то действие, не задумываясь, в зависимости от какой-то задачи, принять решение к быстрому действию, тушения или спасения. При ЧС мы в ответе за жизнь людей, поэтому приходится незамедлительно, не задумываясь ни о чем, реагировать на это. Спасателям желаю сухих рукавов. Это самое главное, самое основное. Чтобы тренировались на полигонах, а не в боевой обстановке работали. И чтобы количество выездов было равно количеству возвращений в пожарное депо. Увечары віцебскія ратаўнікі запрасілі ўсіх на свята ў пойме ракі Відзьба. У праграме паказальныя выступленні пажарных, катанне на лодках, гульні і конкурсы для дзяцей, спаборніцтвы па пляжным футболе паміж ратаўнікамі, ветэранамі службы. Падрабязней аб гэтым у наступных выпусках навін. Справаздача старшыні Віцебскага абласнога савета дэпутатаў аб сваёй рабоце, дзейнасці прэзідыума і стане спраў у рэгіёне – галоўныя пытанні чарговай сесіі абласнога савета дэпутатаў. Што зроблена і на чым яшчэ трэба працаваць дэпутацкаму корпусу, працягне Сергей Мисурагин. Галоўная мэта работы дэпутацкага корпуса – рэалізацыя праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця паўночнага рэгіёну, рашэнне праблемных пытанняў, павышэнне дабрабыту і якасці жыцця яго жыхароў. Зразумела, што без напаўнення бюджэту выканаць усе пастаўленыя задачы неверагодна складана. 6 месяцаў работы ў бягучым годзе даюць мажлівасць рабіць аптымістычныя прогнозы. В текущем году бюджет области получил 572 миллиона собственных доходов. Собственные доходы – это основа бюджета, это более 70%. План полугодия выполнен. Депутатский корпус должен определить свою роль, прежде всего в обеспечении прогнозных показателей. И вовсе недопустимо, если руководитель не выполняет поставленные задачи, за которые сам как депутат и проголосовал. Шматлікія госці, якія наведалі вобласць падчас правядзення фестывалю ў раёнах, святкавання дня нараджэння Віцебска і міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар, у адзін голас адзначаюць, які велізарны аб'ём работ праведзены па добраўпарадкаванні паўночнага рэгіёну. І тут таксама ёсць заслуга народных абраннікаў. Сегодня Витебская область – это единственная область, где у нас утверждены мероприятия и задания по благоустройству сельских населенных пунктов. Они касаются совершенно различных областей, начиная от ремонта дорожного покрытия и заканчивая электроосвещением и просто элементарного наведения порядка на земле. Эти мероприятия ежегодно утверждаются на сессии облсовета, рассматриваются в райисполкомах, на президиуме облсовета, контролируются органами, в компетенцию которых входит.
Яшчэ адной важнай падзеяй, да якой самае непасрэднае дачыненне маюць дэпутаты, стане свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2017 у Дуброўні. Зараз тут вядуць паўнамаштабныя будаўнічыя работы і вытрымліваецца графік уводу аб'екту ў строй. Так, уже в июне мы увели в эксплуатацию 11 многоквартирных жилых домов из 32, которые предполагается построить, ну и отремонтировать. Буквально к концу недели будет введен в эксплуатацию автовокзал. А дальше работаем над теми объектами, которые запланированы. Площадь. Я думаю, что к концу августа она будет в полном объеме. Это получилась совершенно новая площадь, новый детский парк, новые фонтаны. Этого не было в городе. Дальше мы работаем по объектам культуры, по объектам здравоохранения, образования, физкультуры. Падводзячы вынікі сесіі, Владимир Цярэнцеў падкрэсліў, што трэба працаваць на апераджэнне, а не даганяць цягнік з узнікшымі праблемамі. Толькі так можна дабіцца даверу і падтрымкі з боку выбаршчыкаў. Мы с вами работали в достаточно непростой, но очень важный в политическом и экономическом плане года. Нам пришлось столкнуться с рядом трудностей, которые повлияли на жизнедеятельность наших людей. К сожалению, не всегда в лучшую сторону. Несмотря на это, население области доверяет органам власти. Так, в выборах в Палату представителей Национального собрания Республики Беларусь приняли участие более 90% населения нашей области. Наступныя выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў у Беларусі пройдуць у лютым 2018 года. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Аграрыі Віцебскай вобласці плануюць прыступіць да масавай уборкі рапсу 1 жніўня, а праз 10 дзён да жніва. Пра гэта паведамілі ў камітэце па сельскай гаспадарцы харчавання аблвыканкама. Зараз пробныя выезды на рапсавыя палі робяць у Лепельскім і Шашніцкім раёнах. Сёлета хлебаробам трэба ўбраць каля 350 тысяч гектараў зерневых культур і больш за 20 тысяч гектараў рапсу. Што да нарыхтоўкі кармоў, то тут першы ўкос траў ужо завершаны. Некаторыя рэгіёны прыступілі да другога ўкосу. Па вобласці нарыхтавана 13,5 цэнтнераў кармавых адзінак на ўмоўную галаву жывёлы. Полацкі дзяржаўны універсітэт аб'явіў дадатковы набор на 3 вакантныя месцы на завочным аддзяленні. Па спецыяльнасцях аўтасервіс, эканоміка ўпраўлення на прадпрыемстве і сацыяльныя камунікацыі. Такую інфармацыю агучылі ў прэс-службе Міністэрства адукацыі Беларусі. Астатнія вышэйшыя навучальныя установы Віцебскай вобласці справіліся з кантрольнымі лічбамі прыёму. Усяго ў ВНУ Беларусі застаюцца вакантнымі 7 бюджэтных месцаў на дзённай форме навучання і 16 на завочнай. Прыбіраць ці не прыбіраць? На гарачай лініі тэлерадыёкампаніі «Віцебск» не перастаюць паступаць званкі віцяблян, якія скардзяцца на дрэнна прыбраныя двары ў спальных мікрараёнах. У асобных выпадках смецце роўным пластом пакрывае газоны каля дома. Куды зніклі дворнікі з прыдамавых тэрыторый, калі ў дварах шматпавярховак стане чыста так, як у цэнтры, разбіралася наш карэспандэнт Настасья Броўка. Не выносьце смецце з хаты. Ідэальны варыянт працы па меркаванні асобных віцебскіх дворнікаў. І калі на цэнтральных вуліцах абласнога цэнтра чыста і утульна, то жыхары дамоў у спальных мікрараёнах не перастаюць скардзіцца на работу камунальнікаў. Вось і на вуліцы Чкалова замест прыгожых урбаністычных пейзажаў назіраюць за гарамі смецця ў дварах. У нас раньше дворники, когда был постоянный дворник, с нашего дома женщина убирала, у нас было чисто всегда, аккуратно возле дома. А теперь то одни дворники, то другие, то вообще не было, ходили толпами. Мусор появляется, и сейчас вот палки лежат там эти, они уже, верно, с неделю лежат под окнами возле 5-го подъезда. Не совсем везде справляются, где-то да, а где-то остается неубранным, в частности, вот как рядышком здесь. Возле 14-го дома. Чысты і прыгожа, гэта не пра двор дома 24, корпус 4 па вуліцы Чкалова. Здаецца, і дворнік прыходзіць, а выніку няма. Раньше дворники работали лучше, а сейчас намного хуже стало. Ну вот вы же видите, вот вы снимаете, что творится. А субботу-воскресенье вообще вот так, постоянно. З 1 лістапада мінулага года ў Віцебску ўсе паркі, тратуары і двары, у тым ліку і таварыству уласніку, прыбіраюць работнікі Зеленгаса. Менавіта гэта арганізацыя выйграла тэндэр на уборку гарадскіх тэрыторый. Жыхары вуліцы Чкалова змены заўважылі адразу. Дворніку бачаць рэдка. Нават самі пачалі прыбіраць свой двор. Вот это красота. Мало того, что эстетики никакой, конечно. Ну ладно, об эстетике, хотя бы чистота была.
И тут старушка каждый день, вот я смотрю, Она старушка живет вон там. она скребет это все, но она же не будет это все, тут же машина. Она не работает, она просто от себя Она всё сама? это. Она сама. Да она вы что, Она какая живет здесь и молодец. просто убирает. Месяц таму ў Зеленгасе змяніўся дырэктар. Магчыма, таму ад каментароў на прадпрыемстве адмовіліся. Аднак у размове без камер скардзіліся на недахоп супрацоўнікаў і вялікі аб'ём працы. Застаецца спадзявацца, што ў хуткім часе адміністрацыя перастане жаліцца на лёс і зоймецца арганізацыяй работы дворнікаў. А можа, гарвыканкам аб'явіць новы тэндэр і перадасць уборку двароў больш сумленнаму падрадчыку. Настасья Броўка, Стас Дудзін, навіны, Віцебск. У Віцебску па гарачых слядах затрымалі жанчыну, якую падазраюць у серыі махлярстваў. Апошні выпадак адбыўся ў абласным цэнтры, ахвярай зламысніцы стаў 18гадовы хлопец. У свой дзень нараджэння каля аднаго з віцебскіх кафэ ён загаварыў з незнаёмай жанчынай. Яна заявіла, што можа зняць хлопца з сурокі і пазбавіць ад шматлікіх хваробаў. У ходзе гэтага дыялогу малады чалавек і не заўважыў, як аддаў суразмоўцы круглую суму грошай. Праз нейкі час апамятаўся і набраў 102. Жанчыну затрымалі, узбуджана крымінальная справа. Праваахоўнікі не выключаюць, што ад падобных махлярскіх дзеянняў маглі пацярпець і іншыя людзі. Калі вам што-небудзь вядомае пра аналагічныя выпадкі выманьвання грошай, просьба паведаміць аб гэтым у міліцыю. Галоўныя самыя цікавыя навіны жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навін, а таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. На гэтым наш выпуск завершаны. Бісквітныя пірожныя Snow Max і рулеты Маміта – салодкія партнёры прогнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У бліжэйшыя суткі ў Віцебскай вобласці будзе пераменная воблачнасць. На большай частцы тэрыторыі магчымы кароткачасовыя дажджы, навальніцы. У асобных раёнах вобласці моцныя ліўні, днём месцамі па ўсходняй палове град. Ноччу і раніцай у асобных раёнах туман. Аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. Вецер паўднёвы 4-9 метраў за секунду, пры навальніцах парывы да 15-20 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 14-19, максімальная днём 21-26, па ўсходняй палове да 30 цяпла. У Віцебску воблачна з праясненнямі, кароткачасовыя дажджы, навальніцы, вецер паўднёвы 4-9 метраў за секунду, пры навальніцах з парывамі да 15-20 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 7-19, днём 28-30 градусаў вышэй за 0.